Гэты замак помнік марам аднаго чалавека. У сярэдзіне 19 стагоддзя эрцгерцаг Максіміліян Габсбург аўстрыйскі пабудаваў гэты замак Мірамара побач з горадам Трыест, дзе незадоўга перад тым быў губернатарам. І гэта сапраўдны маніфест эклектыкі 19 стагоддзя. Вы тут бачыце сумесь розных стыляў, перш за ўсё звязаных з сярэднявеччам, ну і больш за ўсё тут, вядома, праяўляецца неаготыка. І ў гэтым сэнсе ён вельмі падобны да замка Нойшвайштайн у Баварыі, у Нямецчыне. І вельмі наяўна тут бачна нават па інтэр'ерах, што Максіміліян, які будаваў гэты замак, быў такім жа летуценным чалавекам, як аўтар Нойшвайштайна. Толькі паглядзіце на гэты інтэр'ер. Вы можаце ўявіць, што тут жыве кароль Артур і сустракаецца са сваімі рыцарамі. І ён пабудаваў гэты замак для сябе і сваёй жонкі Шарлоты Бельгійскай, як такую сумесную казку. Яны тут займаліся батанікай, тут захаваны, дарэчы, прыгожы сад. Ну, але, на жаль, іхняя казка, яна не цягнулася доўга. І вельмі падобна да будаўніка Нойшвайштайна, гісторыя Максіміліяна і Шарлоты скончылася трагічна. Максіміліян быў вельмі вядомым лібералам і быў запрошаны ў Мексіку, каб быць там імператарам. Так, Мексіканская імперыя – гэта не нейкі мем, у іх было ажно дзве. Ну і Максіміліян шчыра верыў, што ён зможа дапамагчы мексіканцам. Ну, яны яго не ацанілі. У 1867 годзе Максіміліяна расстралялі ў горадзе Керэтаро, а Шарлота яшчэ паўгады пра гэта нічога не ведала і пасля звар'яцела.